Добрый день, шановное господарство. З вами Свобода Премиум. Я Юрий Дракохруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы. Это палітычны. Валер, вы чуеце мяне? Так, але з некімі перапынкамі. Добра, ну я думаю, што можа далей не будзе. І намеснік галоўнага рэдактара газеты «Наша Ніва» Зміцер Панкавец. Зміцер, добры дзень. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта учора заявы Александра Лукашенка. Увогуле гістарычны, так бы мовіць, досвед барацьбы беларусаў з нацызмом. Александр Лукашенко учора наведаў мітынг рэквіем памяці вёскі Хатынь, якая 78 гадоў. І он без выртка, але такія, на жаль, я звяртаюся да ўсіх, хто перакананы, што фашызм нёс на нашу зямлю цывілізацыю, хто гераізуе забойцаў, хто пакланяецца БЧБ сцягам, пад якімі праводзіўся геноцид беларускага народу, сказаў Александр Лукашенко. Ну і працягнуў, вот ідзі і глядзі, паглядзіце на вот концлягеры, якія былі на беларускай зямлі і гэтак далей. Зміцер, чым тлумачыцца такая заява? Ну, варта сказаць, што, скажем, 3 гады таму, якраз прыкладна в гэтыя дні, на 25 сакавіка, быў дадзены афіцыйны дазвол на святкаванне стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Былі дзесяткі тысяч людзей, былі чырвона-белыя сцягі, тыя самыя, над Менскам, і як бы іх не забаранялі, не хапалі. А зараз высветлілася вот на 78-й год знішчэння Хатыні, што вот як бы пад тымі сцягамі, оказывается, быў геноцид, да? Ну, тут, здаецца, ўсё вельмі відавочна, што падзеі мінулага лета і восені спрадзілі такую новую хвалю, новае гучанне барацьбы з антыфашызмам у галовах Лукашэнкі і дзяржаўных чыноўнікаў. Дзяржаўная ідэалогія ўсяляк спрабуе звязаць гэтых пратэстоўцаў, людзей, якія масава выходзілі на вуліцы Мінска і іншых гарадоў краіны, з нацыстамі. Вы памятаеце, здаецца, Карпянкоў, кіраўнік унутранымі войскамі, казаў, што пратэстоўцы, людзі, якія змагары, яны яшчэ менш прынцыповыя за ці фашыстаў, ці нацыстаў. Ён казаў, я не памятаю, як эта фраза гучала, але была такая фраза, што яны яшчэ менш прынцыповыя людзі. І вось Лукашенко вот спрабуе, вот все ведаюць, што нацызм это кепска, фашызм это кепска, і все-таки вот нейкім чынам звязаць гэтых людзей з нацыстамі. Ну, а апроч чырвона-белага сцяга, ну, неяк вельмі цяжка штосьці іншае прыдумаць у гэтым такой вот парадыгме, якую прапановвае Лукашенко. І ўвогуле, мне здаецца, такое, я не знаю, адзначэнне даты спалення Хатыні сёлета, это ж таксама не выпадковасць, як бы. Ну вот сколькі гадоў там ужо, 27 гадоў Лукашенко ва ўладзе, Хатынь это мало каму была патрэбна, а тут вот яна загучала з новай сілай, як бы, з новым гучаннем таким вот. Гэта ж відавочна робіцца для дня волі, так сказаць, што вот у іх ёсць дзень волі, а гэта такое, ну так сабе свята, так сабе дата. У гэтыя дні у сакавіку павінна быць вот дата, все павінны ўспамінаць спаленыя вёскі, павінны ўспамінаць Хатынь. Зміцер, нешта. Алло. Алло. Да, Валер, так я вернусь
до свайго пытання. Вот як вы лічыце, вот эта заява Александра Лукашэнкі, ці азначае яна, што рашэнне аб забароне чырвона-белага сцяга, аб трактоўцы яго як экстрэмісткам будзе прынятае? Мы памятаем, што пэўны час таму быў зварот групы грамадзянаў з просьбай. Было, праўда, вельмі шмат людей, якія падпісались пад петыцыю, ці не? Хутчэй за ўсё так, сапраўды гэта ідэалагічная падрыхтоўка для забароны чырвона-белага сцяга, для прызнання яго экстрэмісцкім. Вось, і гэтыя вот падзеі учорашнія і ўвогуле вот эта кампанія, развязаная уладамі супраць фашысцкага геноциду, да. Ну, вот это классичная иллюстрация к ведомой тезе, что история – это сучасная политика, повернутая назад. И улады якраз и не хаваюць гэтага. Лукашенко, выступаючы учора там у Хатыні, менавіта пра гэта адкрытым тэкстам казаў, што гэта, так сказаць, спроба вырашыць сённяшнія палітычныя патрэбы. Звяртанне да мінулай вайны – гэта спроба атрымаць палітычныя дывідэнды, гэта спроба атрымаць дадатковую легітымізацыю і спроба дадаткова легітымізаваць палітычныя рэпрэсіі супраць апанентаў, звязаць усё пратэстуючае грамадства з фашызмам і так далей. То даволі груба, но але даўно ўжо беларуская прапаганда, здаецца, перайшла усе межы. Але я звярнуў бы ўвагу, што гэтая кампанія мае і вонкавыя мэты. Лукашенко сказаў, што вось тут нехта спрабуе нас учыць, так вот яны не толькі, так сказаць, не могуць учыць, а не маюць права ўвогуле. Ну, маецца на ўвазе хутчэй за ўсё Нямецчына. І генеральная прокуратура вось распачынае крымінальную справу адносна геноцида. Я думаю, што менавіта прэтэнзіі, у тым числе, у тым ліку крымінальныя, магчыма, матэрыяльныя, будуць прад'яўлены менавіта Нямецчыне. То бок, вось услед за канфліктам з Польшчай, і таксама, які грунтуецца на гістарычнай глебе, цяпер на чарзе канфлікт з Нямецчынай. То бок улады выкарыстоўваюць гісторыю для спальвання некіх мастоў у адносінах з Захадам. Зміцер, вось я прыгадваю, што у лютым міністр замежных справаў Владимир Макей даў інтэрв'ю РБК, і дзе выказаўся таксама наконт сцягу, чырвона-белага сцягу, і сказаў такія рэчы даволі двухсэнсоўныя. З аднаго боку сказаў, што пад гэтым сцягам учынялася шмат злачынстваў супраць беларускага народу. З другога боку сказаў, што да гэтай тэмы трэба ставіцца узважана, трэба правесці некую гістарычную канферэнцыю, абмеркаваць розныя аспекты і гэтак далей. То есть Макей тады месяц таму, больш за месяц таму, сказаў, што да, пад этим сцягам знішчаліся беларусы, так бы мовіць, але забараняць яго не трэба. Дык можа і выказванне Лукашенка ў гэтым жа рэчышчы. То есть гэта некая такая палітычная маніфестацыя, але як бы это не абавязкова пацягне за сабой фармальную забарону. То есть тое, што сцяг фактычна забаронены, это так і ёсць. За яго хапаюць, за яго арыштоўваюць, за яго штрафуюць і гэтак далей. Вось. Але вот ці азначае гэта, што вот Лукашенко зробіць і апошні крок. Менавіта, што гэта будзе запісана, што гэта экстрэмісцкая сімволіка, это нацысцкая сімволіка. Да ці не? Так ці не? Я таксама у гэтым учорашніх выказваннях Лукашенко не бачыў бы все-таки прамогай адсылкі да таго, што сцяг забароняць. Ведаеце, у лютым
апроч інтэрв'ю Макеева праходзіла ж такое цікавае мерапрыемства, як усебеларускі народны сход. 2 дні, там паважаныя людзі выступалі, у тым ліку гісторыкі, ну там таксама пра нацызм вельмі шмат гаварылася, але я звярнуў увагу, што ніводзін, ні выступоўца, ні сам Лукашенко, ніхто там не з трыбун, ніхто увогуле не ўспомніў чырвона-белы сцяг і не было закліку да яго забароны. Мне здаецца, што такія мерапрыемствы, як усебеларускі народны сход, дастаткова важныя рэчы, ну, каб там акрэсліваліся ўсё ж такі на кірункі дзейнасці. Там все-таки было сказано про Конституцию, про нейкія яшчэ там змены, але пра сцяг ні слова не было сказано. Лукашенко давно акрэсліў сваё стаўленне, як бы да БЧБ сцяга, яно мяняцца ў яго не будзе. Ён лічыць, што это сцяг ад здраднікаў, сцяг тых людзей, што живут за некие чужие подачки, так сказать, ну, из тех людей, которые хочут его скинуть. Но это ввогуле недопушчальна, конечно. Тому от Лукашенко змену не будет. Так само я хотел бы зауважить, что ці ў канцы лютага, ці ў пачатку сакавіка розныя тэлеграм-каналы вот гэтыя прадзяржаўныя, часам памыйныя, яны перасталі пісаць пра тое, што БЧБ забароняць. Яны якраз такі сказалі, што хутчэй за ўсё гэты сцяг не будзе забаронены, гэты сцяг застанецца у легальным, так сказаць, поле. І нават яны казалі, што, можа быць, ён стане гісторыка-культурнай спадчынай. Але пры гэтым гісторыка-культурная спадчына, калі яе будзеш браць на мітынгі, она будзе выкарыстоўвацца ў экстрэмісцкіх мэтах. Ну, вот такі вот нейкі хітры, іх падвоены шлях быў. Я не ведаю, то, что сказал Лукашенко, ну, як бы, ну, это зусім не означает, что сцяг будзе забаронен. І, дарэчы, вот пра нейкія знішчэнні, уже колькі мы слухаем, што пад БЧБ сцягам знішчалі людзей, колькі ўжо гадоў. Але хоць адзін прыклад, ніводны, ні Марзалюк, ні там, ні іншыя прадзяржаўныя гісторыкі, яны не могуць прывесці ніводнага прыклада. Вот дырэктар інстытута гісторыі Вадзім Лакіза прывёў прыклад вёскі Бабровічы, тагачаснага Целеханскага раёна, што там спальвалі. Але калі пасля высветлілася, што это быў просто звычайны фейк, які быў запушчаны газетай «Звязда» з дапамогай там гісторыка аднаго. І ніякіх фактаў таго, што ту вёску знішчалі пад БЧБ сцягамі, просто няма і быць не можа, як бы. Ну, это может быть некой, ведаеце, метафоричной формы. Правда тое, что коллаборацыйныя злучэнні арганізацыі гэтым сцягам карысталіся. Это правда. Не, ну это факт, что Другі факт – это то, что пэўныя калабарацыйныя злучэнні, военізаваныя, менавіта паліцыя, удзельнічала ў знішчэнні цывільнага насельніцтва. Это таксама правда. И в этом сэнсе зводятся две рэчы. Зводятся, и тому кажуць, што калі нейкія калабарацыйныя злучэнні гэтым сцягам карысталіся, а іншыя злучэнні удзельнічалі ў знішчэнні насельніцтва, ну, значит, вот як бы одно с другим. А уже детали, я думаю, их мало цікавить. Вот логика, видать, вот такая. Мы про эту логику, подобную логику еще вот поговорим в іншым аспекте. Валер, а вот як вы лічыце, ці не сведчыць цяперашняя ситуация, вот это, принамсі, заява Макея, что, ну, ёсць пэўныя спрэчкі, магчыма, у беларускай уладзе наконт таго, вот менавіта ці абвяшчаць афіцыйна гэты сцяг экстрэмісцкі. То есть практычна так, практычна за это штрафуюць, за гэта судзяць, за это сажаюць, але вот афіцыйна, можа, і не варта. На ваш погляд, ці ёсць там нейкія такія вось спрэчкі, ці іх няма? Так, спрэчкі ішлі, магчыма, і пра гэта сведчаць вось усе тыя факты, якія прыводзілі і вы, і Зміцер. Вось гэта некія такое рэха, некія такія адгалоскі тых дыскусій, якія ішлі ў кіроўных верхах. Вось. І зразумела, чаму яны ішлі, бо той жа ж і Лукашенко прымаў прысягу на пасаду прэзідэнта першы раз менавіта пад гэтым сцягам, і ён ніяк не пратэставаў супраць гэтага сцяга ў першыя гады існавання незалежнай Беларусі. Вось, і шмат от іншых чыннікаў можна прывесці на карысць гэтага сцяга. Вось, і таму вось пэўныя дыскусіі ішлі, але мне здаецца, што
ва ўмовах абастрэння палітычнай барацьбы тут пачынае на першы план выходзіць такая чорна-белая логіка. Хто не з намі, тот супраць нас, хто не пад нашым сцягам, тыя ворагі, і значыць гэтыя ворагі выкарыстоўваюць сімволіку, якую выкарыстоўвалі фашысты. Таму ўсе, хто супраць Лукашенка, гэта людзі так ці інакш як бы звязаныя з фашызмам. Вот такая прымітыўная чорна-белая логіка, якая, значыць, кіруецца па прынцыпу прапаганда на войскі праціўніка. Была такая калісьці дысцыпліна ў савецкіх ваенна-палітычных вучэльнях. Вось такая логіка, я думаю, перамагае. Інакш цяжка зразумець, навошта ўсё была гэтая апеляцыя, гэта цэлая кампанія. Вось генеральная пракуратура падключылася, і сапраўды Зміцер заўважыў, што дата не юбілейная, тым не менш выцягнулі гэтую дату дзеля таго, каб маніфеставаць. Скажите, вот вы не згодны со Змітром, ну, можно сказать, я такое меркаванне выказаў, што з шчыравання ў Лукашэнкі, заяву Лукашэнкі не вынікае, што сцяг будзе забаронены. Ці, на ваш погляд, вынікае? Это апошняе слово. Хутчэй за ўсё, што будзе забаронены, у гэтую карысць, мне падаецца, больш аргументаў, чым наадварот. Верагоднасць гэтага большая, скажу так. Яшчэ адзін аспект, які ўжо часткова закрануў Зміцер, гэта акцэнт на геноцид беларусаў. Вот была сказана в этой промове Лукашенко фраза: «Другая сусветная была не просто войной, она стала планомерным знищением наших славянских народов». Конец цитования. Ну, славянских народов со славянскими народами складана. Вядома, что союзниками нацистской Нямецчыны были как минимум 3 славянские краины. Гэта Хорватия, гэта Болгария и гэта Словаччина. Они славяне, так само, як и белорусы, як и расейцы, як и украинцы. Акрамя таго, ну, вядома, што які геноцид сапраўды быў у Европе, у тым ліку ў Беларусі, гэта геноцид адносна габрэяў. Менавіта іх знішчалі просто за тое, што яны былі габрэі. Не за тое, што яны былі супраць нацыстаў, просто як бы па гэтай этнічнай прыкмеце. І, дарэчы, з перапісу 39 году па 59 год, за 20 гадоў, габрэйскае насельніцтва Беларусі, ну, пасля далучэння заходняй Беларусі, зменшылася в 4 разы. Не кожны чацверты, а 3 чацвёртых было знішчана. Этих людей не стало просто. Але в этом сэнсе вот про Голокост, про знішчэнне габрэяў Лукашенко не зараз, не раней, ну, прынамсі некалькі год таму, калі адкрываўся мемарыял в Малым Тростянце, лагеры смерці, не говорил. Геноцид адносна белорусов. Все, кропка. Валер, як по-вашему, он в дадзеным выпадку это такая просто, ну, як бы формула палітычная, что, мовляв, яны все были палітычна беларусы, яны были грамадзянамі Беларусі. Чаму ён не гаворыць тое, пра што гавораць, ну, звычайна все в Европе. А вот тут только геноцид белорусов, только геноцид белорусского народу. Ну, па-першае, як бы шукаць некую логіку у прапагандысцкіх тэзах, гэта такая неудзячная справа, таму што прапаганда, яна ў прынцыпе не абапіраецца на логіку, яна стварае некае такое ментальнае поле, і на гэтым полі як бы спрабуе працаваць. Ну, што тычыцца Холокоста, ну, бачыце, Лукашенко працягвае савецкую традыцыю. У Савецкім Саюзе Холокост, ну, не тое, што быў забаронены, як бы сама з'ява, сам тэрмін, колькі як бы спрабавалі пра яго не казаць.
Вось. І калі казалі, то неяк мімаходзь. Вось. Галоўнае казалі, што загінулі савецкія людзі, не згадваючы пра іх нацыянальнасць. Лукашенко таксама спрабуе тую ж традыцыю. Традыцыю зрабіць беларусаў ахвярамі фашысцкага генацыду. Што менавіта беларусы былі ахвярамі. Ну, як бы не сказаць, што гэта не зусім праўда, бо габрэі таксама былі чальцамі, так сказаць, беларускага грамадства. Вось. Ну, але вось акцэнты робяцца менавіта на тое, каб зрабіць беларусаў ахвярамі, ну і на гэтым будаваць ужо ўсе іншыя канструкцыі ідэалагічныя, у тым ліку будаваць сваю легітымнасць як чалавека, які як бы несе на сябе гэтую спадчыну мінулай вайны. Вось. Але я звернуў увагу вось на што. Вось усе годы кіравання Лукашэнкі, калі згадвалі пра вялікую айчынную вайну, згадвалі не столькі пра ахвяры, сколькі пра гераізм. Гераізм беларускага народа, увесь беларускі народ, як адзін падняўся на змаганне з фашыстамі, і як бы ствараўся гераічны міт, на падставе якой будавалася і ўвогуле беларуская ідэнтычнасць. Лукашенко казаў, што менавіта беларуская партызанка была той асновай, на якой пабудавалася беларускі соцыум, беларуская нацыя. Вось. А цяпер як бы вось гэты гераічны міт трохі скідваецца ў бок, а на першы план выносіцца менавіта тэма ахвяры, тэмы генацыда. Ну, мусіць для таго, каб вось на гэтай падставе забараніць чырвона-белы сцяг і звязаць вось гэты генацыд, гэты фашызм з усім пратэстуючым грамадствам. А як вы мяркуеце, чаму хаця б праз коску не гаворыць Лукашенко, што да, беларусы пацярпелі генацыд супраць беларускага народу, але і яшчэ вот што Галакост, мы это ведаем, мы, так бы мовіць, смуткуем па гэтых людзях, якія вот з тых там ці то адной траціны, ці кожнага трэцяга, ці кожнага чацвертага, ну я вот сказаў лічбы перапісаў двух, як бы, ладная, калі не большая частка складалі менавіта габрэі. І вот чаму гэта ніколі не робіцца? Здаецца, это гавораць і, скажем, украінскія лідары, і все, і цяперашнія, і ранейшыя, і польскія. А Лукашенко, вот як бы, гэта не тэма. Чаму? Цяжка, конечно, меркаваць, што ў галаве этого чалавека. Ну, можна толькі пару меркаванняў. З аднаго боку, это, напэўна, не дае яму абсалютна ніякіх плюсаў на дадзены момант. Як бы на сёння ўсё ж таки габрэйскае насельніцтва у Беларусі это вельмі малая колькасць людзей, як бы гэта абсалютная меншасць у параўнанні з Беларусі. 12 000. Так, гэта 12 000 это людзей, якія себя назвалі, конечно, іх болей насамрэч, як бы, напэўна, которые там этнічная прыналежнасць маюць да габрэяў, але все адно гэта нічога, это кропля ў моры, як бы, у параўнанні цяпер з беларусамі, якія ёсць, гэта найперш важна. Я не думаю, што тут пытанне ў нейкім антысемітызме, хутчэй за ўсё не, тут такога няма. Магчыма, пытанне таксама ў тым, што Галакост это даўно ўжо даказаная з'ява. А вось генацид беларускага народа, як мяркуе Лукашенко, яго трэба яшчэ даказваць. Вот ён сказаў, што вот мы покажем всему миру, какой был настоящий вот это самое генацид беларускага народа. Может быть, праз гэта, тут цяжка меркаваць, як бы, конечно. Увогуле, вот гаспадар Валер вельмі слушна падняў тэму, што так, раней гэта сапраўды быў гераізм, а цяпер гэта мы сталі з героямі ахвярамі. Чаму гэта робіцца? Цяжка зразумець. І от на мінулым тыдні таксама была ініцыятыва генпракуратуры пра тое, што мы будзем вышукваць і абвяшчаць у вышук і патрабаваць выдачы ваенных злачынцаў. Слухайце, беларускай дзяржаве ўжо тут больш за 30 гадоў,
Лукашенко пры ўладзе 27 гадоў і нарэшце успомнілі. Ну, калі гэтыя людзі яшчэ хтосьці засталіся жывымі, ім там пад 100 гадоў, як это уяўляюцца выдачы гэтых ваенных злачынцаў, дзе яны былі раней, чаму яны не хацелі раней займацца этой тэмай, таксама вялікае пытанне. Ну, памятаеце эту гісторыю, што ў Канадзе быў знойдзены датычны да знішчэння хатыні чалавек, па-моему, украінец Владимир Катрук. Нікого тады Катрук не цікавіў, ні генпракурора, ні кіраўніка следчага камітэта, ні кіраўніка КДБ, а вось сёння яны раптоўна все зацікавілі. Мне здаецца, это не настолькі канфлікт з Германіяй хочуць. Ну, дзеля чаго канфліктаваць з Германіяй? Ну, што у нас там агульнае з Германіяй на сённяшні момант? Это мне спроба такая вот хутчэй ідэалагічная, паказаць, вот глядзіце, ў Еўропе, там, можа, у Амерыцы. Больш што, наколькі я ведаю, скажем, ну, Ага. Я думаю, мы все гэта ведаем, што Нямецчына шмат разоў і выбачалася, Нямецчына плаціла кампенсацыю і ахвярам концлагераў і тым, каго туды прымусова адвозілі ў гады вайны. Так што запатрабаваць яшчэ раз, так сказаць, яшчэ одну кампенсацыю. Але вот цікавае там таксама такі пасаж в прамове Лукашэнкі, пра што вы ўжо все казалі, што мы дакажам і пакажам всяму свету, што такой геноцид, і што тыя, хто сёння нас спрабуюць павучаць, як жыць, як мінімум не маюць на гэта права. Але справа ў тым, што павучаць кажучы словамі Лукашенка, тут схема як з тым жа самым, скажем, Бурым, что, а это все нацисты. Да Буры с 1939 года воевал с нацистами, воевал с немцами. Ну, неважно, все равно нацист. Видать, американцы так само нацисты. До речі, я поглядел, цікавый выступ был Лукашенко так само в Хатыне, он приехал в Хатынь в 2003 году, когда только началась война у Ираку. И он тогда сказал, вот американцы, то, что зараз в Ираку творят, это как нацисты, как фашисты у нас в 41-м, там, 43-м году. То есть уже американцы фашисты. Вот поляки фашисты, да, так. Пытанне вось гэтае пра тое, вот як гэты пасыл мы пакажем ім, што яны не маюць права нас вучыць. Ну, в этом сэнсе, што немцы, скажем, там, што італьянцы, фашисты мінулым вучаць таму ж самаму, чаму вучаць палякі, брытанцы і амерыканцы. Як это стасуецца ў прапагандзе? Ці все фашисты яны, насамрэч? Ну, бачыце, прапаганда такая рэч, як я ўжо казаў, якая на логіцы мала грунтуецца. З даўніх часоў у Беларусі, а магчыма нават і ў савецкія часы, слова фашыст было клеймом. Калі хацелі заклейміць некага нехарошага чалавека, яго абзывалі фашыстам. Вось. Ну, гэта даўняя традыцыя, якая захавалася сёння, і сёння там у ўсіх апанентаў Лукашенка так ці інакш хочуць падвязаць да фашыстаў. Тут яшчэ адзін акцэнт я звярнуў бы ўвагу. Вось Лукашенко ўжо не адзін раз прызнаваў, што з моладзю у цяперашняй улады, у цяперашняга рэжыма ёсць праблемы. Што моладзь чуць ли не згубілі мы, таму што, ну, дрэнна як бы яе выхоўвалі. І што рабіць трэба? Ну, зноў жа з вуснаў афіцыйных асобаў гучала такая: трэба расказаць моладзі пра вялікую айчынную вайну. Моладзь не ведае гэтай гісторыі, і таму трэба вось ей расказаць праўду, і яна адразу пачне любіць Лукашэнку. Ну, вот такая дзіўная логіка. Ну, але я думаю, што менавіта гэтай логікай кіруюцца цяпер улады, якія распачулі гэтую сапраўды кампанію. Это пачалася кампанія, калі глядзець не толькі на выступ Лукашэнкі, але і на тое, што паказваюць беларускія тэлеканалы, то вось гэта сапраўды кампанія. Вось. Ну, але ці можна такой кампаніяй прымусіць грамадства зноў любіць Лукашэнка? Ну, у мяне, шчыра кажучы, вялізныя сумненні на гэты конт.
Добра, дзякуй вялікі, дзякуй вялікі, Я вас Зміцер. хотел Калі еще ласка. додать под Валерою, я абсолютно з ним згодний у апошнім питанні. Это вот, ведаеце, это показывае некую полную вот імпатэнцыю, напэўна, дзяржаўных ідэолагаў, што яны не могуць прапанаваць нічога яркага, новага, нечага. Ну, тое, што все-таки штосьці штурхнула людзей на іхны бок, апроч вот этой вялікай айчыннай вайны. Яны талдычуць яе ўсе 20 гадоў незалежнасці, але вот, ну, па-ранейшаму не 30 гадоў незалежнасць, але не працягваюць вучыцца на сваіх памылках, як бы. Но яны побачили, што это не вельмі працуе, не вельмі моладзь это, так сказать, заваблівае, а іншых урокаў у іх, іншых метадаў у іх пакуль што няма, і як бы пакуль што, здаецца, не прадбачыцца. Ну, я все ж таки додал бы, ведаеце, Зміцер, все ж таки показывают, скажем, и опытанне, ну и пэўная практика, пэўны досвед, что памяць про Великую Отчину, про Другую Сусветную, это одна з нешматлікіх каштоўнасцяў, якія реально аб'ядноўваюць беларусаў. Нічога, скажем, революции громадян. Мы вот с Сэром, як люди не молодые, революции громадянской войны, она была уровень, ці нават вышэй за Великую Отчинную. Все зникло, нема. У Беларусі 7 лістапада святам засталося, але его ніхто не святкуе, у тым ліку і ўлада. Все, гэта памерла. А вот война адзінае, што ёсць, і таму у іх не так шмат, як бы, што ёсць чым гуляць. Ну, пасляваеннай індустрыялізацыі, ну, як бы, і што? Як гэтым можна пабіць, і у нас былі нашим гледачам, яны могуць сачыць на YouTube-канале